Якую параду Лукашенко даў беларусам, з кім ён правёў закрытую сустрэчу, а таксама якія дзіўныя ўзнагароды атрымалі беларускія сілавікі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння ў Лукашэнкі прайшла сакрэтная нарада па важным кірунку. Ён прыняў з дакладам свайго даўняга сябра і паплечніка Віктара Шэймана, які цяпер адказвае за адносіны з Афрыкай. Але ж адметна, што ніякай канкрэтыкі не паказалі. Звычайна прэс-сакратарка Лукашэнкі Эйсман завальвае прапаганду кучай відэа з нарадаў свайго начальніка, а сёння жа не апублікавалі нават ніводнага фотаздымка, а ў паведамленні пра сустрэчу абмежаваліся парай-тройкай дзяжурных фармулёвак. Праўда, сярод іх вока зачапілася за наступны момант. Цытата. Яшчэ адной тэмай размовы стала стварэнне ў Беларусі новых прадпрыемстваў, якія працуюць у тым ліку ў галіне штучнага інтэлекту. Але што гэта за прадпрыемствы і як Лукашенко збіраецца выкарыстаць новыя тэхналогіі, не ўдакладняецца. Але ж хутчэй за ўсё гаворка тут ідзе пра ваенна-прамысловы комплекс і выкарыстанне нейрасетак альбо ў беспілотніках, альбо ў сродках барацьбы з імі. Уласна, праз делікатнасць гэтай тэматыкі нараду хутчэй за ўсё і зрабілі закрытай. Але пад'ехалі і новыя шчыраванні Лукашэнкі падчас адкрытай сустрэчы. Гаворка пра яго учорашні візіт і выступы на мазе. Аказалася, што для беларусаў, якім нешта не падабаецца, учора прагучала вось такая парада. Я всегда говорю, перед зеркалом встань, на себя посмотри, один на один, чтобы тебя никто не упрекал, спроси у себя, а ты что сделал? А виноват ли там генеральный директор МАЗа, или виноват Кухаров, Скачанов или президент? Может, ты виноват, что семья твоя не очень живет? Может, ты где-то в школе не очень учился? Может, ты, когда другой сидел над конспектами, что-то там 3 вуза заканчивал, ты в это время пивко потягивал на скамеечке? Так чего ты требуешь от кого-то что-то? На себя посмотри. Затым жа Лукашенко запэўніў прысутных, што ён нібыта і сам так жыве. Если что-то не получается, я в зеркало смотрю и думаю, ну, где-то, наверное, я виноват, а потом все остальные. Праўда, варта, напэўна, адзначыць вось такі парадокс. У сваіх публічных выступах Лукашенко вінаваціць ва ўсіх праблемах захад, апазіцыю, беларускі народ, ды нават сваіх жа чыноўнікаў, але ж пра свае правалы і сваю адказнасць чамусьці заўсёды какетліва маўчыць. Шакуючая гісторыя адбылася ў Гомелі. Там падлетак прынёс у школу нож, каб забіць аднакласнікаў, якія з яго здзекваліся. Усё пачалося з таго, што 14-гадовы школьнік пазнаёміўся ў сацыяльных сетках з дзяўчынай. У іх завязалася рамантычная перапіска, і дзяўчына папрасіла яго даслаць свае інтымныя здымкі. Юнак так і зрабіў і пасля моцна пашкадаваў, бо ўжо на наступны дзень фота было апублікавана ў чаце класа, дзе яго пачалі абражаць іншыя вучні. У выніку аказалася, што ніякай дзяўчыны насамрэч не існуе, а ад яе імя з фэйкавага акаунта вёў перапіску нехта з аднакласнікаў. Не вытрымаўшы знявагаў, пакрыўджаны падлетак вырашыў забіць тых, хто яго абражае. Для гэтага ён прынёс у школу нож, і ад трагедыі выратавала толькі тое, што хлопец прагаварыўся пра свае страшныя планы. Адзін са школьнікаў паведаміў пра нож настаўніку, той яго забраў, і пасля справу на ўзроўні школы спадзяваліся замяць. Аднак пазней зацкаваны падлетак пачаў хадзіць да псіхолага, і той, даведаўшыся пра інцыдэнт з нажом, быў вымушаны па законе паведаміць пра гэта ў міліцыю. Спачатку супраць падлетка завялі крымінальную справу па артыкуле «Замах на забойства». Крымінальная адказнасць за гэта наступае акурат з 14 гадоў, а пакаранне ад 6 да 15. Аднак, разабраўшыся, праваахоўнікі прыйшлі да высновы, што сапраўднага матыву на забойства ў падлетка не было, а таму спынілі крымінальны пераслед. У выніку школьніка паставілі на ўлік у камісію па справах непаўналетніх. Дырэктара школы, завуча, псіхолага, сацыяльнага педагога і класнага кіраўніка прыцягнулі да дысцыплінарнай адказнасці за тое, што яны не прадухілілі гэтую гісторыю. А вось тыя, хто здзекаваўся са школьніка, фактычна выйшлі сухімі з вады, бо ў Беларусі няма адказнасці непасрэдна за цкаванне і булінг, а адказнасць за распаўсюд і публікацыю інтымных фота наступае толькі 16 гадоў.
Дзіўныя ўзнагароды беларускіх сілавікоў. Журналісты партала «Зеркало» заўважылі, што некаторыя беларускія генералы і афіцэры адкрыта носяць расійскую медаль для ветэранаў вайны. Але што гэта за медаль і як яе атрымалі гэтыя людзі ў пагонах, якія не ваявалі нідзе і ніколі ў сваім жыцці? Гэта медаль, які называецца «За ратную доблесць», і многія сілавікі былі заўважаныя альбо самім медалём, альбо з яго планкай. Гэта такая каляровая палосачка на мундзіры, якая і пазначае ўзнагароду. Планку гэтай ўзнагароды знайшлі на кітелі дзяржсакратара Рады бяспекі Вальфовіча, былога міністра абароны генерал-палкоўніка Андрэя Раўкова, а таксама былога старшыні дзяржаўнага памежнага камітэта палкоўніка Баечкі. Іншыя беларускія сілавікі таксама адкрыта носяць гэты медаль. Так робяць былы міністр унутраных спраў, а цяпер памочнік Лукашэнкі па Гродзеншчыне Юрый Караеў, камандзір мінскіх амапаўцаў Дмітрый Балаба, а таксама камічны гомельскі ваенкам Крываносаў, які цяпер стаў даверанай асобай Лукашэнкі на выбарах. Паколькі медаль за ратную доблесць гэта не дзяржаўная ўзнагарода, ніякія афіцыйныя дакументы аб узнагароджанні не публікуюцца. Адкрытых даступных спісаў людзей, якія атрымалі яе, таксама няма. Але ж калі верыць Вікіпедыі, такі медаль мае нават найбліжэйшы паплечнік Лукашэнкі Віктар Шэйман, які за сваё жыццё займаў цэлы шэраг найвышэйшых пасад у Беларусі. Каб зразумець, якую такую доблесць праявілі гэтыя персанажы, спачатку трэба патлумачыць, што за арганізацыя раздае гэтыя медалі. Яна называецца «Баявое братэрства» і аб'ядноўвае ветэранаў лакальных войнаў і ваенных канфліктаў. Ёю кіруе Барыс Громаў. Гэта былы камандуючы савецкай 40-й арміяй, якая ваявала ў Афганістане. Пазней ён быў намеснікам міністра абароны Расіі, дэпутатам расійскай дзярждумы і нават губернатарам Маскоўскай вобласці. Цяпер яго ветэранская арганізацыя займаецца вось чым. Цытата са статута баявога братэрства. Прадстаўленне і абарона правоў і інтарэсаў ветэранаў і інвалідаў баявых дзеянняў з ліку расійскіх грамадзян, а таксама арганізацыя дэкларуе свой удзел у абароне нацыянальных інтарэсаў Расійскай Федэрацыі, уплыў на дзяржаўную палітыку ў адносінах да ветэранаў і удзел у выкананні дзяржаўнай праграмы патрыятычнага выхавання. Само сабою, гэтая структура актыўна падтрымлівае ўварванне ва ўкраіну, і цяпер удзельнікам вайны таксама масава ўручаюць гэты медаль. Даюць яе і тым, хто не быў на фронте сам, але актыўна паказвае сваю падтрымку крывавых падзей. Напрыклад, такі медаль маюць тэлевядучы Леанід Якубовіч і спявачка Віка Цыганова. Прасцей кажучы, высокапастаўленыя беларускія сілавікі носяць медаль арганізацыі, якая дэкларуе абарону інтарэсаў Расіі. Так што варыянтаў тут можа быць два. Першы. Гэтыя лукашэнкаўцы атрымалі медаль за ратную доблесць проста таму, што яны падтрымліваюць Расію і яе вайну. Другі. Можа быць, хтосьці з беларускіх сілавікоў проста сам купіў сабе гэтую цацку, бо гэта не дзяржаўная ўзнагарода, і яна свабодна прадаецца разам з чыстым бланкам і пасведчаннем. Каштуе нядорага. На нашыя грошы выходзіць каля 20 беларускіх рублёў, а калі браць оптам, то нават абяцаюць зніжкі. Колькі зарабляе муж Наталлі Эйсмант? Перад выбарамі на дзяржаўным тэлеканале «Беларусь-1» запусцілі цыкл прапагандысцкіх перадач з назвай «Час выбраў нас». Вядучы кіраўнік белтэлерадыёкампаніі Іван Эйсмант, муж прэс-сакратаркі Аляксандра Лукашэнкі Наталлі Эйсмант. Змест перадач даволі чаканы. Яны ўсімі спосабамі ухваляюць Лукашэнку, у тым ліку не грэбуючы і прамой хлуснёй. Так што самае цікавае тут, колькі на гэтай хлусні зарабіў сам Іван Эйсмант. Інфармацыю пра яго ганарары партал «Зеркало» заўважыў на сайце дзяржзакупак. Так, за сцэнар і ролю вядучага Іван Эйсмант запытаў 15 844 рублі. Яго праца па закадравай агучцы перадач каштавала яшчэ 3978 рублёў. Таксама адзначым, што гэтыя грошы для прапагандыстаў узялі з бюджэту краіны, а таксама яны проста дадатковы бонус, бо акрамя іх ён па-ранейшаму атрымлівае вялікую зарплату як кіраўнік БТ. Ізноў даверлівая пенсіянерка, ізноў махляры, ізноў гіганцкія сумы грошай. Цяпер 60гадовую мінчанку развялі па звыклай схеме. Маўляў, вашыя даныя скралі, і цяпер будзе в обшук, і сілавікі забяруць усе грошы, таму ратуйце іх і пераводзьце на бяспечны рахунак. Спалоханая жанчына так і зрабіла, але на гэтым гісторыя не скончылася. Он представился работником энергосбыта. Он сказал мне, что будет замена счетчиков. Сказал, надо данные, чтобы обновить лицевой счет. Тут же вмешивается, как будто бы старший следователь, сказали мне снять со счета деньги, как будто бы они могут воспользоваться и на это закупить оружие, но потом же квартира. Что, вы квартиру продали?
Да. Жанчына пакорліва выканала ўсе інструкцыі сваіх тэлефонных суразмоўцаў і ў выніку толькі застаўшыся ні з чым пенсіянерка схамянулася і зразумела, што ўсё гэта было працай ашуканцаў і пайшла ў міліцыю. Агулам жа жанчына аддала махлярам 55 000 даляраў. Кур'ераў ужо вылічылі сілавікі, але ж вярнуць грошы хутчэй за ўсё ўжо не атрымаецца. 15гадовая беларуска можа прасядзець у турме столькі ж, колькі ўсяго пражыла на гэтым свеце. У брэсцкім раёне школьніца шукала падпрацоўку і адгукнулася на аб'яву нейкай аўтамыйкі, але аказалася, што на справе гэта прапанова працаваць закладчыцай забароненых рэчываў. У выніку дзяўчына пагадзілася, але ж яе кар'ера была нядоўгай. Падчас чарговага задання школьніцу затрымала міліцыя і цяпер дзяўчынка чакае суда ў СІЗА. За такую працу 15гадовая малая можа атрымаць пакаранне тэрмінам ад 8 да 15 гадоў колонии. А ў Оршы зладзілі паказальны суд над падлеткам, затрыманым таксама за распаўсюд наркатычных рэчываў. У якасці масоўкі ў будынак мясцовай міліцыі сагналі падлеткаў са школ і каледжаў горада. У іх на вачах 16гадоваму юнаку прысудзілі 10 гадоў выхаваўчай калоніі. Трагедыя адбылася ў Мінску. Сабака жанчыны-інваліда любіў у зубах насіць тэлефон, і гэта прывяло да смерці і самого сабакі, і яго гаспадыні. У лістападзе ў сталіцы гарэла кватэра. Унутры ратавальнікі знайшлі ўжо нежывую 79гадовую жанчыну і трупы двух яе сабак, а спецыялісты адразу звярнулі ўвагу на фрагменты мабільнага тэлефона, які належаў загінулай. Паводле вынікаў пажарна-тэхнічнай экспертызы прычынай узгарання стала якраз кароткае замыканне ўнутры акумулятара тэлефона. Прычым справакаваць яго магла дэфармацыя батарэі, выкліканая прымяненнем знешняй сілы. Родныя загінулай жанчыны пралілі святло на некаторыя абставіны. Як паведамляецца, адзін з сабак, які жыў у кватэры, меў звычку падымаць з падлогі пульт дыстанцыйнага кіравання альбо мабільны тэлефон, успрымаючы іх як цацку. Ён браў рэчы ў зубы і насіў па пакоі. У выніку гэта хутчэй за ўсё і дэфармавала акумулятар тэлефона, што пазней і прывяло да пажару, які скончыўся трагедыяй. Цікавае пытанне. У Гомелі з маршруткі высадзілі жанчыну, якая хацела весці малое дзіця на каленях. Кіроўца з гэтым не пагадзіўся і адмовіўся ехаць далей, пакуль пасажырка з малым не выйдуць. Але ж ці меў ён права так сябе паводзіць? Аказваецца, што меў, бо па правілах перавозка дзяцей на каленях забароненая і малога трэба весці на асобным месцы, абавязкова аплаціўшы за яго праезд. Калі вы праехалі ў маршрутцы з дзіцем на руках і заплацілі толькі за сябе, значыць кіроўца проста зрабіў вам такую ласку. Ну альбо дрэнна ведае правілы перавозкі пасажыраў. Небяспечная хвароба на Гомельшчыне. У Хойніках зарэгістравалі выпадак гемарагічнай ліхаманкі з нырачным сіндромам. Яе яшчэ называюць мышынай ліхаманкай, бо гэтую хваробу пераносяць у асноўным грызуны. Для чалавека гэта вельмі небяспечнае захворванне, якое суправаджае хуткае павышэнне тэмпературы, рэзкія галаўныя і цагліцавыя болі, пачварэнне твару, шыі і верхняй часткі тулава. Прычым часта такую хваробу памылкова прымаюць за грып, але ж наступствы могуць быць дрэннымі, напрыклад, паражэнне нырак. Ад захворвання ратуе прафілактыка і гігіена, мыццё рук, барацьба з грызунамі і ўжыванне толькі тэрмічна апрацаваных прадуктаў. Надта цёплая зіма працягваецца і працягваюцца прыродныя анамаліі. Цяпер у Магілёве зафіксавалі першы укус кляшча ў гэтым годзе, і гэта ў студзені. Аказалася, што калі тэмпература паветра вышэй за нуль і няма снегу, то гэтыя насякомыя актывізуюцца. Само сабою, столькі як вясной ці летам іх не будзе, але ж непрыемная сустрэча з кляшчом не выключаная. Вось такія навіны серады. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.